Я вось калі першы раз твой канал побачыў, я прачытаў не як нехта, як Некста. Ну, шмат хто чытае Так? так. Гэта неправільна. Трэба чытаць нехта. Вось так. Сцяпан Святлоў, 19 гадоў, відаблогер, журналіст, студэнт, крымінальнік. Выхадзец з беларускага гуманітарнага ліцэя імя Якуба Коласа. У вольны час займаюся абразамі прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Ноччу, заўжды ноччу. Першыя 20 выпускаў «Ну і навінаў» былі зробленыя ноччу, выключна ноччу. Відэаблогер. Блогераў не разумею, таму што яны нічым карысным не займаюцца, калі толькі не асвятляюць нейкія вельмі важныя падзеі. І ў голас мацюкнуцца, і ў думках, але галоўнае, каб гэтыя мацюкі не зрабілі крыўды іншым. Пакінуць усё як ёсць, бо мы бачылі ўжо шмат прыкладаў, калі змянялі мінулае і атрымалася яшчэ горш. Таму я пакідаю ўсё як ёсць. Лука Шэрлак. Белсад на YouTube-канале «Нехта». Чай з малінавым варэннем і гарбата з малаком. Цікавы праект, цікавы чалавек, які вядзе гэты праект, цікавая камера, цікавыя асобы, усё цікавае. Таму запрашаю ўсіх паўдзельнічаць у гэтым праекце. Вы даведаецеся шмат пра сябе новага і выкажаце сваё меркаванне. Ну і карыстаючыся такой выдатнай нагодай, хачу парэкамендаваць, таксама прарэкламаваць свой канал «Нехта». Пішаце «Некста» і ўваходзіце. І ну я там буду часамі з'яўляцца, а пакуль не паеду ў Беларусь.